На сустрэчы ў адзіны дзень інфармавання Анатоль Ладыга асаблівую увагу прысутных звярнуў на тэму ўтварэння цвёрдых камунальных адходаў. Зараз у разліку на аднаго жыхара Беларусі аб'ём бытавых адходаў з 1997 года павялічыўся прыкладна ў 2,5 разы. Цяпер уяўляецца асабліва важным звярнуць увагу насельніцтва на збор асноўных відаў другасных матэрыяльных рэсурсаў. У сярэднім кожны жыхар Беларусі ў 2025 годзе здаў на перапрацоўку каля 104 другасных рэсурсаў. Зараз створаны ўсе ўмовы для раздзельнага збору смецця, і гэта могуць рабіць больш за 85% насельніцтва Беларусі. Але ў некаторых выпадках жыхарам шматпавярховых дамоў цяжка вынесці буйнагабарытнае смецце на пляцоўку, і яны забіваюць ім смеццеправоды. Видите забит, вынесите мусор рядом, это же не тонны надо нести в руках. Люди порой уже обленились в некоторой степени, чтобы пройти лишние 5 метров и выбросить мусор. Комфорт жизни, он и заключается в том, чтобы мы не забывали, что у нас есть возможность передвигаться и выносить в том числе мусор. А так, в целом, работа, которую проводим мы по Солигорскому району, она достаточно весомая, лидирующая позиция по использованию ТКО в дальнейшей переработке и разделении вторичных материальных ресурсов использования у нас, в принципе, лидирующая позиция по экокомплексу. Поэтому эта работа, она и будет дальше продолжаться в том же контексте выполнения по каждому направлению работы. Якраз раздзельны збор смецця, першаснае сартаванне сваіх жа адходаў насельніцтвам ёсць важны ўклад грамадзяніна ў экалогію свайго месца жыхарства, населенага пункта і краіны ў цэлым. І гэта адказнасць кожнага. Экологическая культура, она многогранна, и водоотведение, водоподведение, раздельный сбор мусора, переработка – это концептуальность государственных программ, которые замыкают на таких операторах, как экокомплекс по вторсырью, по водоотведению и переработке сточных вод, водоканал, который обслуживает не только Солигорский район, но и другие ближайшие районы территориально. Поэтому надо понимать, что все эти программы, которые на государственном уровне осуществляются с привлечением кредитных ресурсов в том числе, они должны эффективно использоваться и приносить благо і культуру паўсядзённасці в нашай жыцці. Карыстаючыся момантам сустрэчы з кіраўніком раёна, работнікі другога родаўпраўлення задавалі свае пытанні. І яны краналіся не толькі экалагічнай культуры, а ўвогуле жыцця ў раёне. Дзе будзе пабудаваны перапрацоўчы завод, што будзе добра ўпарадкавацца ў горадзе і раёне і іншыя. На ўсе пытанні Анатоль Ладыга даваў развёрнутыя адказы.